дня зычаць вам Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. І вось гэта нядзеля, і вось, канешне ж, раніца з Белсатым, і у нас для вас добры настрой. Ну, вось і віншаванне для нашых дарагіх сяброў украінцаў. Паспрабую па-украінску. Зі святам, дарогі сусіды, з днём незалежнасці Украіны. Перамога будзе за вамі, мы верым у гэта. Слава Украіне, жыве Беларусь! Дарагія сябры, ад усяго сэрца беларусы, вольныя беларусы з вамі. І, дарэчы, у пятніцу ў Варшаве прайшоў Рэдзі Фэст, удзельнікамі якога былі украінцы Іван Дорн, так, гурт Нервы, а таксама расійскія зоркі, якія не раз выказваліся супраць вайны, як Манетачка, Фэйс, Айспік. Не ведаю, на каго на канцэрце насамрэч было болей украінцаў, і мы пабачылі вельмі шмат беларусаў. У мяне там былі свае прадстаўнікі на гэтым канцэрце, і яны казалі, што где-то прыблізна 50 на 50. Цудоўная. Веру, што аднойчы мы ўсёй грамадой адкаркуем тыя самыя бутэлькі з шампанскім. Маеш такую? Ну, ёсць. І я маю. Карацей, маем план, а вось што мы запланавалі вам паказаць сёння ў нашай праграме. У дэтам аквадыскатэцы пра маштабы бізнес-імперыі нямецкі дыктатара Ганны Сялоўк раскажа журналістка расследавальніца бюро «Медыя» Ксенія Вязнікоўцава. Напэўна, мёдам намазана. Дазнаемся, чаму ў беларускія санаторыі мы трапіць не можам. І хто не першы год запар выкупляе там усе месцы, якія павінны быць для беларусаў. Сауна на рэчцы, а потым сауна ў бары. Пра галоўную любоў фінаў распавядзе герой праекту «Від на жыхарства». Ну і, канешне, традыцыйна пытанне для вас. Ранішняе такое бадзёрае. Які для вас ідэальны адпачынак? Санаторый, лазня, а можа праград раніцы на Белсаце? Ці нейкі true crime, я не ведаю, серыяльчыкі, шашлычкі, карацей, а можа... Сапраўдны варшаўскі дэтэктыў які-небудзь. Альбо, не ведаю, спорт. Пішыце ў вашых каментарах. Мы будзем сачыць за гэтым, і Валера Руселек усё пазбірае і раскажа нам. Вы іх можете пакідаць, ведаеце дзе. Да, на YouTube-канале Белсат Лайф і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку, Аднакласніках, у Інстаграме. Таксама пішыце. Будзем чытаць сёння разам з Валерам Руселікам і дзяліцца. На ўвесь свет выносіце ваши каментары. Ну, але дбайце пра сваю бяспеку. Абавязкова, канешне. Чакаем вашых каментароў і ўжо рыхтуемся сустракаць нашу першую госцю, журналістку, расследавальніцу Ксенію Вязнікоўцаву. А пакуль паглядзіце, што на гэтым тыдні здзіўляла ўвесь свет. У штаце Нью-Джерсі прызямліўся чартэрны самалёт, які перавёз больш за 120 катоў і сабак. Гэты пералёт быў часткаю выратавальнай аперацыі ў межах штогадовай кампаніі «Ачысці прытулкі». Ініцыятывы накіраванай на абарону і пошук дамоў для жывёлінаў з 9 перапоўненых прытулкаў у іншых штатах. Цяпер чатырохногія чакаюць новых гаспадароў. У нас ёсць сабакі і каты ўсіх пародаў і памераў. Ім проста патрэбны другі шанец. Яны прыязджаюць з прытулкаў, якія штодня сутыкаюцца з цяжкасцямі і перанаселенасцю. Гэты паветраны рэйс дае ім магчымасць знайсці новы дом. Яшчэ адна праблема, звязаная з хатнімі жывёлінамі – рост колькасці выпадкаў адмовы ад сваіх любімцаў у выніку фінансавых цяжкасцяў гаспадароў. У нашым прытулку дзеюць праграмы дапамогі гаспадарам. Мы прапановваем бясплатны корм для жывёлінаў і вакцынацыю. Нашая мэта – захаваць сем'і, падтрымаць людзей, каб яны не развітваліся са сваімі гадаванцамі. Паводле ацэнак спецыялістаў, у першай палове 2025 года ў прытулкі і цэнтры выратавання па ўсёй тэрыторыі ЗША трапілі амаль 3 мільёны катоў і сабак. Дзясяткі тысяч турыстаў з'ехаліся ў сталіцу Нідерландаў, каб наведаць на гэтым тыдні «Сейл» – адну з найбуйнейшых у свеце падзеяў, прысвечаных ветразеваму спорту. Чакаецца, што ў марскім фестывалі, які працягнецца 5 дзён, возьмуць удзел больш за 10 тысяч караблёў і амаль 2,5 мільёны чалавек. Гэта цудоўны парад караблёў. На караблях таксама будуць нашыя знаёмыя, таму у нас будзе магчымасць памахаць ім. Я чакаю гэтага з нецярплівасцю. Упершыню фестываль ветразяў быў арганізаваны ў 1975 годзе ў гонар 700-годдзя Амстэрдаму і ўключае парад старадаўніх ветразевых караблёў, бясплатныя экскурсіі на чаўнах і водныя забавы.
Кампанія Adidas папрасіла прабачэння ў жыхароў 2000-нага мексіканскага мястэчка Вілья і Дальга Яллалак. Прычына – новы дызайн абутку, які мясцовыя жыхары палічылі копіяй іхных традыцыйных сандаляў «Уарачэ». Скандал выйшаў на нацыянальны ўзровень, калі нават прэзідэнтка Мексікі крытычна выказалася пра дзеянні брэнду. У выніку прадстаўнікі кампаніі пастанавілі прыехаць у гэтую мясцовасць і публічна папрасіць прабачэння. Ад імя Adidas Мексіка мы выказваем грамадзе нашу шчырую пашану і павагу да культурнай спадчыны карэнных грамадаў Мексікі, а таксама да глыбокага, сімвалічнага і традыцыйнага значэння іх найкаштоўнай рамеснай спадчыны. У выніку сустрэчы бакі памірыліся і прэтэнзіяў адно да аднаго не маюць. Ну, як мы тут абмеркавалі, сандалікі файныя мексіканскія, але ў нас свае сандалі, які вельмі варта абмеркаваць і нават сенсацыйныя, я б сказала. Не сандалі, трохі лапці. Вось уже як 3 гады нашая госця, якая ўжо з'явілася на нашай канапе, журналістка, расследавальніца бюро медыа Ксенія Вязнікоўцава, вядзе так званую справу Ганны Селук. Невесткі Лукашэнкі, як апынулася пасля всіх гэтых расследаванняў, і таксама, увага, супербізнес-лейдзей, як аказалася. Пра апошнія апдейты ў гэтай справе мы Ксенію і запытаем. Добрый день, Ксения. Добрый день. Ксения, вітаю, дороженькая. Ну, так вот, все-таки уже для меня это, знаешь, как сериал уже, да? За 3 гады что развелась эта империя, какие там, не знаю, обороты, там, баблишко какое крутится, сколько людей там за день. Расскажи, что накопала нового. Ну, это вообще бразильский сериал, похоже, который никогда вообще не закончится. На сегодняшний день империя разрослась до вот этого собственного продакшена музыкального, где они продюсируют артистов. У них есть собственное видеопроизводство. Они организовывают городские мероприятия, различные праздники. Кроме того, у них есть отдельное ответвление, это несколько радиокомпаний, на которых они тоже прекрасно зарабатывают. Поэтому я думаю, что конца и края этому всему нету. Они продолжают поглощать шаг за шагом вот эту вот так называемую белорусскую медиаиндустрию. И судя по последним апдейтам, да, то, что мы видим, что происходит с ивент-агентствами, есть доля вероятности того, что, возможно, в том числе и этот сектор бизнеса тоже может перейти под контроль. То бок будуць яны паступова як бы розныя сектары просто падмінаюць пад сабе. Не было б у гэтым нічога кепскага. Ну, бывае, што разрастаюцца нейкія бізнес-праекты. Калі бы не было так, што гэта не проста бізнес-праект. Адкуль грошы, Ксения, у гэтай Ганны Селук? Ну, вообще здесь нужно понимать, в чем разница между там западным шоу-бизнесом и белорусским. Белорусским шоу-бизнесом. Белорусским шоу-бизнесом, да. Скорее даже белорусская эстрада, это вот больше на это похоже. Если мы говорим про западный, и даже там далеко ходить не нужно, российский шоу-бизнес, да, то там все зиждется на вот этих частных инвесторах, да, которые инвестируют, создают, раскручивают каких-то артистов, которые в перспективе уже монетизируются, да, то есть они становятся популярными, их зовут на там, ТВ-шоу, на радио, они организовывают какие-то свои концерты в Олимпийском, да, там приходят на премию Муз-ТВ, вот, и на этом как бы зарабатывают, да. В белорусских реалиях всего этого просто быть не может, потому что белорусский шоу-бизнес супер зависим от вливания госбабла. Хорошо, что вливают конкретно? Кольки не долили в садочки, шпитали, а влили в Ганну Селук? Ну, так сходу посчитать сложно, да, но здесь нужно понимать, что вот эти все старые истории, когда людей изгоняют насильно палками на концерты профсоюзы, это же все как бы не вчерашний день, это все продолжается и сегодня, да, и как бы они там не говорили, что Александра Мелих там супер популярная, никто в здравом уме добровольно не пойдет на ее сольный концерт. Даже ДК какой-то, я не знаю, там, железнодорожников, она никогда сама не соберет, это просто нереально, да, поэтому как бы административный ресурс работает на полную мощь. Конечно же, все вот эти городские мероприятия, праздники, там... Дожинки, славянский базар, да, то есть все эти мероприятия, они субсидируются исключительно либо из областных, либо из районных бюджетов, да? То есть это все деньги налогоплательщиков, да, и выглядит все так, что они берут из казны наши налоги, да, и платят их за организацию вот этих мероприятий своим же собственным людям, конкретно
Лукашенко перекладывает из госбюджета деньги налогоплательщиков в кошелек своей невестки. И в том числе в свою личную какую-то вот эту непонятную кормушку управ делами Лукашенко. Потому что эта структура тоже достаточно подозрительная. Как бы она в свои годы создания подмяла под себя самые крупные и самые прибыльные белорусские предприятия. При этом как они зарабатывают и как эти деньги в этой структуре аккумулируются, ну как бы никому До не речі, известно санаторій, глобально. про які сьогодні так само будемо розмовляти, так само в управлінні справами президента. Ну, виглядає так, що за, по сутності, народні гроші ствараюць такую бізнес-імперію, Да. которая што робіць? Яна нейкі робіць контент, который людзям амаль што яшчэ гвалтоўна і впихваюць у вушы, таму што ён носіць ідэалагічную нейкае... Безусловно, да. Якія там сумы, якія маштабы? Можа, там размаўляць няма пра што? Ну вот если мы возьмем пример там того же, не знаю, там, марафона единства, да, то есть считали, ну это же данные как бы закрытые, да, и немножко там просачивалось. Ну вот, например, один концерт, вот этот вот итоговый финальный марафона единства, там что-то стоил порядка, я не знаю, 500 000, наверное, рублей белорусских. Один концерт. А таких там было 13 минимум. Гэтага чалавека цяпер і пасадзілі, который один быў з арганізатараў, я так разумею. Максим Приходовский, это был директор Дворца Республики, соответственно, Дворец Республики на 30% владеет музыкальной медиакомпанией, а сам Дворец Республики как раз-таки входит в структуру управ делами Лукашенко. Чем уж там конкретно Приходовский провинился, честно говоря, не очень понятно. Для меня эта новость была сюрпризом, потому что он был такой ярый лукашист и большой соратник Анны Силук. Ксенія, вось уже Анатоль закрануў трошкі ідэалагічную тэму, таму што вось акрамя гэтага фінансавага бока, які абсалютна непразрысты і карупцыйны, скажем шчыра, ёсць яшчэ і бок ідэалагічны. Якія наратывы прасоўвае праз сваіх артыстаў Ганна Силук и ее медиахолдинг? Да, вот здесь хотелось бы подчеркнуть, что помимо того, что из госбюджета высасываются деньги, которые могли бы пойти на строительство какой-то социальной инфраструктуры, да, как бы, ну, давно такие разговоры ведутся, типа, ну, воруют и воруют, уже там, ладно, да, как бы. А здесь еще, помимо того, что они организовали свой такой собственный, как бы, семейный медиабизнес, да, здесь же на вот вливании вот этих денег базируется как раз-таки строительство вот этого вот рупора пропаганды, пропагандистской машины, которая обслуживает, по сути, корпоративные интересы властей и конкретно самого Лукашенко, да, то есть все начиналось, казалось бы, безобидно с каких-то вот этих прикольных хитов а-ля «Ах, Александр», «Батька у нас крутой», когда все посмеялись, такие, ну, кто его знает, дурачки какие-то, да, там что-то пишут, кто-то это исполняет. Окей, хорошо, с этим можно смириться, но все это переросло действительно в какие-то гигантские масштабы, да, и достигло своего апогея, наверное, на марафоне единства, который, по сути, как бы и есть, вот, ну, точнее, и был вот этой такой скрытой агитационной кампании в поддержку Лукашенко. Это было абсолютно очевидно, даже несмотря, что они открещивались и говорили, нет, это типа не приурочено под выборы, это просто как бы от души наша инициатива для народа. Нет, ни в коем случае. Это была 100% агитационная кампания, она была за деньги госбюджета, хотя вообще-то агитационные кампании должны оплачиваться из личного фонда кандидата, да, как бы этого не было зафиксировано, да, что вот вообще непонятно было с его этим фондом, ну да ладно. Вот, то есть мало того, что эти все мероприятия, опять же, оплачивались против закона из денег налогоплательщиков, возмутительно то, что какие вообще нарративы они продвигали. То есть вся концепция этого марафона единства, она базировалась на вот этой вот общей идее, что посмотрите, Лукашенко у нас наш батька, наш крепкий хозяйственник. Вот видите, как классно мы живем 30 лет. Да, войны нет. И вот если сейчас мы его поддержим... Дроны пролетают. Если вот сейчас мы его поддержим, будет так же классно в ближайшие 5 лет. Да, а оно 30 лет как бы уже не классно. И война, как бы, она тоже есть. То бок фактычна медыахолдинг Ганны Силук абслугоўвае, стал часткай машины пропаганды самого Лукашенко. Не часткой, он рухавиком основным. Я бы даже сказала, что вот если мы берем вот этот вот культурный код, да, вот это ответвление, то она даже его возглавила, можно сказать, вот стала одной из голов вот этого Змея Горыныча.
А правда, што вось артысты, якія працуюць на Ганну Сілук, яны абсалютна як такія, ведаеце, крепасныя крысціяне, прыгнечаныя, што яны не маюць ніякіх там правоў, нічога, што фактычна за іх все вырашаецца. Ляльки Карабаса-Барабаса такие. Ну, мы пока доподлинно установили, что ляльки Карабаса-Барабаса — это точно артисты, которые работают на лейбле первой продюсерской компании. Эти люди, которые ей владеют, это Дмитрий Ракусов и Сергей Рогач, они, ну, в том числе соратники, конечно же, Анны Лукашенко, потому что без ее лобби, без ее дозвола и какой-то лояльности невозможно существовать в этом бизнесе, участвовать в госконцертах и зарабатывать на этом деньги. А нужно понимать, что белорусский шоу-бизнес без вот этих белорусских госконцертов, он просто несостоятельный. Он умрет как бы в самом вот этом вот зачатке. Он весь держится на госденьгах. Конкретно про музыкальную медиакомпанию, я не думаю, что они работают прям вот на таких вот чудовищных каких-то условиях, да, но я думаю, что они могут быть как минимум идейно очень близки к тому, что делает первая продюсерская компания, потому что, как показала практика, режиму нужны не только лояльные и бесправные граждане, но еще и лояльный, молчаливый обслуживающий персонал, который будет по мгновению вот руки идти и делать, и не задавать вопросов, и не возмущаться, а просто выполнять свою функцию по обогащению и увеселению вот этой вот семьи и ее интересов. Я думаю, мы мусім закрануць яшчэ абавязкова одно пытанне. У нас не так шмат часу засталося. Анна Лукашенко, Ганна Сілук, вы былі той асобай, якая раскрыла, хто ёсць гэта Ганна Сілук. Коротко раскажыце, хто такая гэта Анна Лукашенко, Як удалося яе высветліць? як яна стала гэтай Ганнай Сілук. Слушайте, тут на самом деле история умалчивает. Если так вот как бы де юра осветил то, что вот именно Анна Силук — это Анна Лукашенко, это был Сергей Чалы, но этот вывод он уже сделал на основе нашего расследования про Анну Силук, которое, собственно, делала я. И я, к сожалению, прошу прощения у всех белорусов, да, я, к сожалению, открыла вот эту вселенную, да, и вселенная Марвел, есть там вселенная Властелина колец, а есть вселенная Анны Силук, да, я создала этого Франкенштейна и первая обратила внимание на то, что вообще как бы происходит, и эта история как-то стала очень популярна, ее подхватили и начали обсуждать достаточно активно. Да, в этом есть немножко моя вина. Как она пришла? Я думаю, это вина не твоя, это вина самой Ганны Сілук, але дякую, что кажешь про это открыто. Как она докатилась до такой жизни, вот вы спрашивали. Хочу запытать, конечно, как меломан меломана. Мой любимый хит. Какая твоя любимая песня у Ганны Сілук? Колькі разоў праслухаць прыйшлося яе творы? У меня нет любимых композиций, есть, так сказать, заслушанные композиции, которые я там по сфере своей деятельности вынуждена как бы с ними ознакомиться. Ну, наверное, я бы выделила, конечно, баллады о диктаторе. «Батька у нас» крутой абсолютный хит. Безусловно, конечно же, «Ах, Александр» — это тоже бессмертнейшее творение. «Что ты сделал для Родины». Что ты сделал для Родины? Уже просто лепей нічога не рабіць. Дзякую, Сапраўдная нероншчына. Вы зрабілі для сапраўды для адкрыцця таго, што ёсць, і мы нагадаем нашим гледачам і гледачкам, калі хтосьці не зразумеў, Ганна Сілук — гэта Ганна Лукашенко, гэта невестка Александра Лукашенко, жонка Дмитрия Лукашенко. Для того, каб все было зразумела. Журналістка расследовальніца бюро медыа Ксенія Вязнікоўцава была з намі. На канапах размаўлялі пра бізнес медыа-імперыю невесткі Лукашэнкі. Жадаем больш поспехаў, прыходзьце да нас, расказвайце. Я думаю, што нашим гледачам, гледачкам цікава. Ой, а мы давайте, люди, слухаць добрую музыку. Вот Вольную як ад зараз. ідэалогіі, так. Нас покидає, в серці тримає, ідем далі.
пачаткам новых жаданняў, лепшых ідэй. Гісторыя майго жыцця будзе свяціць яшчэ ярчэй. Нашай крыві сонца зайграе, уся прыгажосць тваіх вачэй. Ну, можна, давай. Да. Я вот еще под уражением истории про Ганну Силук. А Я хочу сказать, что вот здавалось, такие гроши закамулявали, створили целую бизнес-империю, а контент у их неводная песни, неводная. І от навіть близько не стояла з Наві Бенд. З Наві Бенд, да? Ладно. Да. Так что привітання, Ксюше і Артема. Мы вас вельми любим. Мы тут с задовольнением потанчили, покуль чекали на Валеру. И пришел Валера. Что принес? Всем салют принес радость. Потому что Yes! грех после Так. такого клипу, такой песни делиться чимся, Давай. кроме радости. Мы за Ну что радость. ж, пачаць хочу з самай, што не ёсць сапраўднай непадробнай радасці. Вось глядзіце, у Слуцку хлопчык выцягнуў з канавы сапраўднага карпа. І вось хто рыбак, як я, той ўсё зразумее без словаў, так? Ну, я покуль не разумею, але Ну, вот задоволення погляжу. для Аліны, для ўсіх астатніх, хто не рыбак, ну, варта зірнуць на гэтыя эмоцыі хлопчыка без лішніх словаў. Давайте зірнем. Кажется, просто лужа возле дороги, а пацаны тут рыбу ловят. Хрена себе добыча пошла у него. Пищат. Может вытянуть. Тихо, стой, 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 стой! Вот это вообще поворот, пацаны, чтоб он в воду не улетел. Посмотри. Охренеть. Можно сфоткать! Смотри, какой огромный. Тетушка, слышь, что это такое? Как у тебя эмоции, скажи? Нормальный. Вы раньше ловили здесь что-то такое? Я маленьких карасей ловил. Вот это поворот. Смотри на его эмоции. Ой, тетушка, почему Класс, просто супер. Вспомнился ролик соседок. Yes! А ты с сыном ловишь? Ловлю. Цудовно. Ловлю. Ловил что-нибудь? Радовался? Так мы зараз практично харчуємося тільки той рибою, якою мой син. Хай би хоч раз мене взяв на рибалку. Молодцы, выдатно. Есть еще что-то из радости? Ёсць одна Давай. радасць сёння, слухайте, што праўда ёсць радасць і іншая кшталту. Вось глядзіце, Кобрынскі раён стаў 6-м на Берасцейшчыне, дзе ў часе сёлетняга жніва ўжо намалацілі 100 000 тонн збожжа. І з гэтай нагоды, вядома ж, ну, мусяць быць нейкія віншаванні, адмысловыя караваі. Вось толькі у Кобрынскім раёне чамусьці не хлебаробам, а чыноўнікам і кіраўнікам сельскіх гаспадарак. Ну, а власна, вось тыя, хто намалаціў тое збожжа рукамі сваімі, а не языкамі. Вось яны стаялі наводдаль ззаду побач з дарагімі іншамаркамі, на якіх кіраўніцтва і прыехала на ўзнагароджанне. Да, пузики солидные. у Цікава, гэтых. ці влезлі бы у камбайны. Не влезли в комбайн. Я думаю, что просто сейчас справа у ТикТока они створали просто ролик для ТикТока, поэтому комбайнеры не такие пригожие. Там яшчэ што цікава, там яшчэ што было цікава. Камбайнёрам далі ўсё-ткі, ім далі кветкі, а вось каравай толькі чыноўнік. Да, ну, Ну, да, так. на Ну, что ось такая. працаваў, бачиш. Такая радасць. Але глядзіце, працягнем агляд сацыяльнай радасці з дапамогою беларускай чыгункі, якая, незважаючы вось яшчэ на нядаўнюю летнюю спёку, она спраўна топіць печкі ў пасажырскіх вагонах. У выніку і за вакном печка, у вагоне таксама печка.
Працаўнікі чыгункі тлумачаць, што сістэма ахалоджвання она не дае рады перагрыву рухавіка, і таму даводзіцца кудысьці тую гарачыню дзяваць. Вось яе пускаюць праз печку ў вагоны. Бо інакш давялося спыняцца, чакаць, пакуль гэтыя рухавікі самыя асцюдзяцца. Наколькі радасна пасажырам ад гэтага комфорту? Давайте зірнем разам у відэа аднае з пасажырак. Короче, сейчас покажу прикол. Едем на дизеле и летом, жара, а тут греют печку. Скажу. Реально, смотрите, 40 градусов. Как нам объяснили, что либо мы стоим и охлаждаем двигатель, либо мы едем и топим печку. И мы едем и топим печку 40 градусов. Здравствуйте, пожалуйста. Самае цікавае, што зімой у тым жа вагоне будзе люты Халадно. І ўсё таксама з гэтых рухавікоў. Добра, напрыканцы, радасць незямная, якую здолелі зафіксаваць на відэарэгістратар жыхары горадні. На момант у небе з'явіўся метэор, які радасна палыхнуў перад нашымі з Алінай землякамі. І гэтая незвычайная падзея вось у нас упала з перыядам актыўнасці метэорнай плыні персеідаў. А я думаў, гэта старлінкі на жнівень прыпадае, і сотню можна пабачыць, але хто калі паспяваў жаданне загадаць. А тут... І жаданне, а тут для нас заснялі, і вы таксама можете загадаць жаданне. Радзенцы топ. Короче, Валер, столько радасці нам прынёс, прыходзь яшчэ з радасцю праз паўгадзіны, не сумуй без нас. Але мы запытаем яшчэ наших гледачоў і гледачак. Напишите ваши причины для радости, что вы любите, як бавить час. Ось, Валера, что ты любишь? Сауну, огород садить, а я ведаю, рыбачить, например. Люблю рыбалку, горы, подорожжи. Дорогие сябры, пишите в комментарях, а мы теперь будем знакомиться с вельми особливой белорусской кавярней. Вось кава для меня так само, до речі, причина для радости. Прежде всего, мне нравится, если честно, открывать кафешку, когда ты приходишь без 15:08, здесь еще так тихо, спокойно, и начинаешь все тумблерочки, то включил, по чуть-чуть начинаешь заваривать, там подготавливать все к работе. Это такой классный момент, когда ты только-только вот заряжаешь вот эту общую атмосферу на целый день, на всю кофейню. Это мой, наверное, любимый момент. Меня зовут Елена, мне 30 с лишним лет, и я живу в Варшаве уже 3-й год. А я делаю кофеечки, а также матчи, а также лимонадики и вообще дарю любовь в Inclusive Barista. Inclusive Barista – это место, которое дает работу людям с самым мощным уровнем инвалидности первой степени, которых прям нигде не возьмут на работу, кроме очень таких отдельных кейсов. Плюс остальные рабочие места у нас для мигрантов. Вот так вот получилось это в Варшаве, в Минске, и вообще в Беларуси это была история конкретно с людьми с инвалидностью. А здесь немножко кейс разросся. Когда утром открываешь, у нас же 6-летник, я каждый раз думаю, вот интересно, придется мне мебель одной вывозить или все-таки мне кто-то поможет? Но, как показывает практика, если честно, очень много людей вообще даже сами предлагают, как только видят, что вот у меня еще не расставлено стулья там или что, сразу подбегают, потому что говорят, нам не сложно, вам приятно. Конечно, мне приятно. И это в который раз показывает, что вокруг очень потрясающие люди. Если говорить про сам кофе, я даже не знаю. В принципе, я и на кофемашине люблю всякие напиточки делать. Но, наверное, вот когда заказывают ручные, особенно вот дрипы, когда вот ты 3 минуты вот тратишь на то, чтобы заварить кому-то кофе, это как особый шарм, потому что ты вот полностью сосредоточен и вовлечен в вот этот вот потрясающий процесс. Я, наверное, все-таки поклонник slow morning. Это вот когда ты просыпаешься именно без будильника. Если погода за окном шепчет, это прям отдельное вот побуждение просто пойти, где-то сесть без гаджетов. Это очень важный момент. Только так можно почувствовать начало нового дня и новый этап в своей жизни, новый день. Когда ты думаешь,
о будущем, о планах на сегодня, на завтра, на, не знаю, на 10 лет вперед, и это тебя вдохновляет и побуждает идти, идти, идти. Это самое лучшее, что может быть. Ну и, конечно, если бы кто-то утром тоже возле тебя был, немножко тебя погладил, то тогда вообще можно умирать от счастья весь день. Якая пазітыўная барыстка, просто цудоўна. Праз гадзінку даведаемся, хто ў кавярні ставіць музыку, якое дачыненне да пірагоў і печыва мае філасофія. Заставайцеся з намі. А мы просто зараз вітаем у студыі раніцы з Белсатам. Як вы думаеце, каго? Правильно, прыродна-народнага філосафа Віктора Шыкіловіча. Віктор, добрый дзень. Сутрахайце, прывітанне. Вітанне, Аліна, вітанне, Анатоль, прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Канец жніўня, буслы выпраўляюцца ў вырай, а перад гэтым збіраюцца на супольнае сілкаванне перад доўгай дарогай. Яшчэ кажуць, буслы саймікуюць або саймуюць. Гэтак нашая мова захавала памяць пра вялікае княства літоўскае, калі гэтак жа групкамі, як і буслы, на соймы збіралася шляхецкая брація. Месяц жнівень нагадаў мне таксама пра яскравыя і каларытныя беларускія звароткі каласок і калінка. Яны распаўсюджаныя ў вялікіх і малых аўцюках недалёка ад калінкавічаў. Гэтыя вёскі лічацца дзвюма сталіцамі беларускага гумару. Раскажу вам адзін з аўцюкоўскіх жартаў. Спаткаліся два вяскоўцы-аўцюкоўцы. На адным новая прыгожая кашуля. «А мой ты каласок!» – загаманіў другі аўцюковец. «А дзе ж ты такую хвацкую кашулю купіў?» «У Парыжы!» – з гонарам адказаў першы. «А дзе той Парыж? Далёка?» – пытаецца другі. «Ну, некалькі тысяч кіламетраў ад нас», адказвае першы. «Бачыш ты», задумаўся другі, «такая глухамань, а кашулі ж якія прыгожыя». А цяпер да святаў, якія перад намі. 28 жніўня у праваслаўных успенне, успленне ці спленне, вялікая прачыстая. У народзе назву «успленне» звязваюць са спеласцю пладоў, паспяваннем усяго, што расце ў поле, лесе і гародзе. У цэрквах асвячалі каласы, хлеб і насеннае зерне. А назву «прачыстая» народная этымалогія суадносіць з чысцінёй поля, з якога збіраюць ураджай. Прыйшла прачыста, стала поле чыста. Свята прачыста, поле ўрачыста. Прыйшла прачыста, ўсё абчысціла. Прачыстая прынясе хлеба чыстага, гавораць у народзе. Прыйшло ўспленне, лішце пакаленне. Прыйшла прачыстая, зусім паціснула, кажуць пра змены ў надвор'і і ніжэйшыя тэмпературы. Успленне ці гатова насенне? Гэта кажуць пра сяўбу азімага збожжа, якая пачынаецца гэтую парою. Пачынаюць капаць таксама і бульбу. Успленне цягні бульбу за карэнне. Спленне, хапай капанку і ляці на поле самага ранку. Гэтак лірычна зрыфмавалі ў народзе пра сезонныя работы. А 29 жніўня трэці спас, малы або хлебны. Часам яго называюць і арэхавым, бо лічыцца, што да яго акурат паспяваюць арэхі. Але даследнікі адзначаюць, што гэты спас быў мала пашыраны на беларускіх землях і шырока ў даўнейшыя часы не адзначаўся. А якое ж надвор'е ў вялікіх і малых аўцюках? Чаго чакаць каласкам і калінкам у гэтых селішчах? А там мае быць воблачна з праясненнямі і не вельмі горача, можа, не аж так холадна, як цяпер, але ўсё роўна нейкі каптан ці шведар каласкам і калінкам прыдасца. І успленне, і хлебны спас – гэта час дажынак. Самае важнае, бадай, што трэба для добрага адзначэння дажынак – гэта барада. Ну, у мяне барада ёсць, але трэба не такая, іншая, і не такая, як у гэтага анекдота, які расказаў на пачатку. Барадою называліся апошнія нязжатыя каласкі на пожні, якія звязваліся стужкай ці чырвонай ніткай і ўпрыгожваліся кветкамі, зёлкамі. Каля іх ці пад імі на хусцінцы пакідалі хлеб ды соль, як своеасаблівую ахвяру. Гэтая барада мусіла захаваць урадлівую сілу зямлі, была своеасаблівым прытулкам для духу поля. Яшчэ я адкрыў, што раней на дажынках была багіня. Часам яе называлі яшчэ талака, гэта завадатарка сярод жней, якая несла з поля дажыначны сноп.
Жнеі на чале з багіняй спявалі з гумарам. Ды гудзець, поле гудзець, багіня з поля ідзець. Гаспадарыку, не ўлякайся, у святлічку не схавайся, выкаці бочку піва, а другую гарэлкі. Мы жнейкі не жаўнеркі, не пап'ём усёй гарэлкі. Вось гэтая багіня увасабляла сабою нейкае архаічнае жаночае боства, якое спрыяла плоднасці і ўрадлівасці. Яшчэ адзін вельмі важны элемент дажынак – вянок з каласоў. Яго выкупляў ад жней гаспадар, адорваючы працаўніц грашыма, пшанічнаю булкою, хусцінкамі і нават часам новымі чаравічкамі. Вянок – гэта ж замкнёнае кола, прадмет, што аберагае ад нячыстай сілы, хваробаў, чарадзействаў і забяспечвае поспех на наступны земляробчы цыкл. Важнасць гэтага сімвалу спарадзіла асобнае выслоўе «як у вянку» са значэннем «вельмі добра», «хвацка», «хораша». Дарагія сябры, каласкі і калінкі, хай калосяцца вашыя ніўкі, даюць шчодры і багаты плён, а ўсё вашае жыццё, ініцыятывы і справы будуць як у вянку. І не смуткуйце, што буслы адлятаюць, бо яны ж абавязкова вернуцца, ну і мы таксама вернемся ў дарагія нашаму сэрцу сялібы. А гэты вянок я магу падараваць Хачу прымераць. гаспадару студыі. О, бачылі? Вельмі пасуе. Гэта значыць, што мы ўжо амаль дажалі, хаця я яшчэ і не пачынаў. Але, ну клас, сам зрабіў. Так, цэлы дзень учора. Бачыце, наш народны філосаф, ён яшчэ і такі рукадзельнік, майстар на ўсе рукі. Дзякуй, Віктор, шмат каментароў табе, падзякі, так што Прыносіць навіны, прыносіць прыкметы, і самае галоўнае, надвор'е ў малых аўцюках, гэта вельмі актуальна заўсёды. Абсолютно актуальна. У нас сегодня просто не эфир, а некие эмоційные орелі. Тут і скандальне розслідування, і Вітя з усіми нашими традиціями. І Толя у вянку. І Толя у вянку. А тепер матеріал про росіян, які з'являються наявності білоруської мови і білоруських грошей у Білорусі. Глядім разом. Такі от. Яны паўсюль у кавярнях, гандлёвых цэнтрах, санаторыях, каля помнікаў савецкай эпохі. На вуліцах беларускіх гарадоў апошнім часам стала заўважна больш расійскіх турыстаў. Для паездкі ў нашу краіну ім не патрэбныя замежны пашпарт, віза ці страхоўка. Больш за тое, нашыя гарады, на жаль, застаюцца расійскамоўнымі, таму госці з усходу пачуваюцца як удома. Пры тым, што вонкава вялікіх адрозненняў паміж беларусамі і расейцамі нібыта няма, вылічыць госця з усходу звычайна проста. Адна з адметнасцяў, бачная непрыхаваным вокам. Расейцы часта ігнаруюць правілы паркавання. Как можно быть таким чушником? Вот. Нигде нету. Надо вот стать сюда, чтобы не выехать. Полупустая стоянка. Приехал. Заехал на тротуар. Встал и пошел. А именно вот россияне приезжают и всегда становятся на инвалидные места и всегда и под знаками. Интересно вот почему. Хотя парковка пустая. Яшчэ расейцы часта незадаволеныя гарадамі, мінакамі, шыльдамі, ежай, а асабліва немагчымасцю расплаціцца сваёю валютаю ў нашых крамах. Девушка за стойкой кассы вообще не поняла. Она говорит: извините, у нас другая валюта, мы не можем принять в русских рублях. И вот эта женщина начала просто материться и говорить: вы вообще без нас ничто, давайте, мы одна страна, вы под нас, принимай русский рубль и закрой свой рот. Аднак у той самай чарзе стаяў іншы расеец, які папрасіў жанчыну спыніць гістэрыку і не ганьбіць сваіх суайчыннікаў. Извинился еще перед всеми людьми в очереди, перед кассиршей, перед администратором за то, что простите, пожалуйста, что вот человек из России позволил себе такое хамство, мы не такие, мы на самом деле уважаем вашу культуру. Нешта падобнае адбывалася і на вакзале ў Берасці. Жанчына патрабавала сканвертаваць цэны ў расійскія рублі ды прыняць расійскую валюту, на што атрымала годны адказ. Ну откуда я знаю, сколько это ваших? Мы в Беларуси, мы живем в Беларуси, вы сейчас на территории Беларуси. Я не знаю, сколько это ваших. Это 1 рубль белорусских рублей. Адную госцю з усходу ў горадні абурыла шмат чаго. Імша ў касцёле не па-расейску. Самі касцёлы, чаму іх так шмат? Еўрапейская, а не расійская архітэктура. У выніку расейка зрабіла страшную выснову. Горадня, няверны Расеі горад. За такую ацэнку дзякуем госці і зычым добрай дарогі дадому. І
сапраўды такіх гасцей затрымліваць у хаце нашай не будзем. Дзякуй Ой. за цудоўны сюжэт. І гэта тэма, якая разагрывае вельмі моцна сацыяльныя сеткі. Вельмі годна беларусы адказваюць на тое, што гэтыя панаехаўшыя вычыняюць. Тым не менш, мы зараз пераходзім да іншай тэмы, якая таксама звязаная з тым. Бо беларускія вакзалы, крамы, рэстараны і, канешне, санаторыі, там паўсюль цяпер расейцы. Беларусаў нашмат меней. Мы, вядома, гасцінная краіна, але і берагі трэба ведаць. Чым адгукаецца наплыў суседзяў у нашых санаторыях? Мы спытаем у праваабаронцы і заснавальніка офісу правоў людзей з інваліднасцю Сергея Драздоўскага. Вітаем, дарагі спадар Сергею. День добрый. Вітаем. Спадар Сергей, ну здавалася б, хай бы ехалі тыя турысты, нічога страшнога, але чым гэта кепскім абарачваецца для беларусаў, которые таксама б хацелі ў сваіх санаторыях адпачываць? Ну, ведаеце, што тут такая... Калі мы паглядзім статыстыку сёння, то 30% у прошлом годзе было замежных турыстаў, якія былі ў санаторыях беларускіх. Не так много. Яны больш заўважныя, таму што і ваш тут сюжэт быў, але ж 30%. Тым не менш, ну окей, 30%, можа быццам бы і не так шмат, але я ведаю, што рэальна беларусу ці беларусцы трапіць у санаторый зараз вельмі складана. Фактычна яны камерцыялізаваліся, яны сталі такой турыстычнай паслугай, бо праз прафсаюзы, як раней было, і заўсёды людзі там ездзілі ў санаторый, зараз уже амаль немагчыма. Вось, карацей, як трапіць зараз можна ў санаторый? Можа, вы ведаеце, можаце падказаць нам? Ну, ведаеце, што сістэма, яна, як была, так засталася старая. Гэта паказанні ад тэрапеўтаў, ад сваіх паліклінік, накіраванні ў санаторый. І гэта, ну, сёння не мае такую глобальную праблему насамрэч. То бок, скаргі ёсць, канешне, да? І скаргі такія нішавыя. То бок, людзі з нейкімі асабістымі патрэбнасцямі находится ў нейкім не тым стане. Збольшага, ну, так выглядае, што ўсё пакрываецца. Ёсць, напрыклад, праблема, калі сям'я з дзіцём з інваліднасцю атрымлівалі санаторныя паслугі до 16 год, потым ёсць такі, ну, добры такі нейкая добрая праблема ў тым, што атрымаць далей гэты працяг, ну, складана. Таксама, напрыклад, калі кажуць сёння, што 40% беларускіх санаторыяў даступныя, маюць даступнае асяроддзе, ну, для мяне гэта, канешне, смешна, а тут не ўлічваецца, што акрамя фізічнага даступнасці яшчэ іншая даступнасць, так? І тут, напрыклад, людзі з аўтызмам і сем'і, у якіх ёсць дзеці з аўтызмам, ну, гэта такая ўразлівая група. Атрымліваецца, якраз вось дзеля каго гэтыя санаторыі ствараліся, а гэта прадстаўнікі ўразлівых групаў насельніцтва. Ды, в прынцыпе, простыя рабацягі, для іх жа гэта стваралася. Працаваў там год ля мартынаўскай печы, там, ці не ведаю, там, на якім-небудзь заводзе ці на ферме, а потом паехаў на месяц, адпачыў, пахарчаваўся добра, падлекаваўся. Дзеля гэтых людзей гэта ўсё стваралася, а зараз гэта атрымліваецца сістэма ўсё далей ад гэтых людзей, так? Глядзіце, ну, я паспрачаўся з тым, што для ўразлівых груп, больш для рабацяг, да. Трэба фонд трошки падтрымліваць, але ж глядзіце, калі мы глядзім і, ну, так, на шыльды санаторыяў, мы часта бачым там рэабілітацыя, да? Дзе там тая рэабілітацыя? За 15 дзён якая рэабілітацыя? Гэта насамрэч не больш як сацыяльная перадышка. Усё. То бок чалавек можа адарвацца ад сваёй кухні, ад сваёй гатоўкі, ад сваёй мыцця пасуды, там атрымаць, ну, больш лепшае харчаванне наўпрост по таму, як яно было лепшым, ну, для яго арганізму, я б сказаў, і менш нейкіх дрэнных уліванняў. Але гэта так, і гэта так. Але ж санаторыі актыўна прадвігаюць, што яны рэабілітацыйныя, і тут я бы сильна паспрачаўся з іх
рэабілітацыйным патэнцыялам. А скажите, ну вось сапраўды, тут кажам, што рэабілітацыя такая сабе, але як агулам вы можете ацаніць якасць вось гэтых медычных паслугаў, якія зараз аказваюць санаторыі. Бо ўсё ж такі гэта не проста гатэль, гэта не проста адпачынак, тут яны пазіцыянуюць, што яны дапамагаюць нашаму здароўю. Вось рэальна па вашым досведзе, якая ёсць карысць для здароўя вось пасля такіх нашых санаторыяў і ці сапраўды вось якасць гэтых паслугаў, ці яна адпаведная? Ну, глядзіце, у Беларусі пануе такі медыцынскі падход да рэабілітацыі. То бок і спецыялісты, і сістэма, і людзі звыклі да таго, каб лічыць, што рэабілітацыя гэта нейкі такая частка медыцыны. Хаця гэта не так. Вось, ну давайте по цифрам пройдем, да, я вам скажу, што сёння 97 санаторыяў у Беларусі, так, праз іх праходзіць ну, 10-1,5 мільёны чалавек за год. І калі лічыць, ну, такую сярэднюю патрэбнасць у рэабілітолагах, спецыялістах, якія разумеюць, што такое рэабілітацыя, ну, як мінімум, да, іх патрэба кожны год 50-70 новых спецыялістаў, каб яны прыходзілі ў сістэму. 50-70 новых. Калі сістэма адукацыі трохі яшчэ гэта можа пацягнуць, але ж у нацяг, ну, то бок, калі мы адкрыем сёння тое, каго шукаюць, колькі ж спецыялістаў шукаюць нашы санаторыі, а гэта 1-2. І гэта азначае толькі адно, што насамрэч рэабілітацыі як такавой у санаторыях няма. А калі казаць пра якасць і эфект ад санаторыяў, трэба ўсё ж такі бачыць розніцу у тым, што ёсць санаторыі бюджэтныя, ёсць санаторыі больш-менш, ну так, элітныя или хай-класа, і паслугі ў іх вельмі адрозніваюцца. І таму эфекты ад іх адрозніваюцца. Але магу вам сказаць, што калі параўноўваць нават з Польшай, так, Беларусь, то ў Беларусі 15 дзён гэта стандарт. І для рэабілітацыі гэта, ну, 0, 0. І калі мы параўнаем з Польшай, то ў цяжкіх момантах рэабілітацыя гэта 4-6 месяцаў. І існуе спецыяльная праграма прафесійнай рэабілітацыі. Ці чуў хто пра такое ў беларускіх санаторыях? Ну, мусіць не. Ну, а вось вы, спадар Сергей, казалі, што летась там за год было каля 30% замежнікаў толькі. Але я падумаў пра тое, што яны якраз, пэўна, і адпачывалі летам у беларускіх санаторыях, калі, ну, найцікавей там і прыродныя нейкія магчымасці, а беларусам, калі ўжо што перападала, то у іншыя поры года. Я памятаю па сваім досведзе, купіць летам вось там нават гарачую пуцёўку беларускі санаторый гэта нерэальна, ды яшчэ і не танна, таму што не толькі альфа-радон, который вось наши калегі паказваюць зараз увесь час па відэо, да, не толькі альфа-радон, ён там дарагія вельмі, ці там віцебскія гэты, я ўжо забыўся, як называецца, ёсць люксавы таксама санаторый, вельмі прыгожы і дарагушы, але ўсюды цэны падымаюцца, рэабілітацыя пры гэтым як бы як такавая ўсё слабей, і атрымліваецца сама ідэя гэтых санаторыяў быццам бы дыскрэдытавана, яны санаторыі ператвараюцца, ну, у такую дом адпачынку, паехаць паесці, папіць яшчэ, і потым на рэабілітацыю ўжо пасля санаторыя трэба будзе ісці. То бок, ну, як вы лічыце, у цэлым, ці развіваецца гэта сістэма санаторная, як яна была задумана, ці яна дэградуе ўсё-такі? Ну, ведаеце, што яна будзе яшчэ трошкі развівацца у тым, як гэта, у тых магчымасцях, якія дае сістэма. Сённяшняя існуючая сістэма ў Беларусі, вы адразу казалі, што яна ну, пераходзіць у грашовыя там адносіны і так далей. Ну, вось, напрыклад, я вам скажу, што бюджэтны, ну, сярэдні сегмент беларускіх санаторыяў, напрыклад, Алеся, гэта 104 беларускіх рублі ў дзень. Ну, вось можете так лічыць. Ну, калі вы кажаце прэміум класа санаторій, гэта 300-500 беларускіх рублёў ў дзень. Гэта юнасць, напрыклад, там до 500 рублёў ў дзень просіць, альфа-радон просіць амаль што 500 рублей. Ну, вось такія вось цэны ў Беларусі. А калі вы кажаце пра тое, што так, гэта вялікая праблема аб тым, што, канешне, кліматычна гэта галоўная клімат,
гэта галоўны мусіць лекар для беларускіх санаторыяў. Так. І калі вы там паглядзіце ў санаторыях, усіх заганяюць хадзіць з гэтай шведскай хадзьбой. Ну вось. І таму да, так, ёсць вялікая праблема атрымаць пуцёўку улетку, а не ўзімку. Да, гэта праблема, і мясцовыя лекары, паліклінікі, яны намагаюцца, каб уцюхаць чалавеку пуцёўку там зімой. Да, гэта так. Гэта праблема, і, канешне, завісіць. Калі вы казалі, зноў-такі я развярнуся да таго, камерцыялізацыя, да? Камерцыялізацыя, яна вельмі такая, ну, недарэклівая, таму што калі мы возьмем тую Польшу, Германію, іншыя страны, да, камерцыялізацыя там ёсць, але ж там ёсць крайні, хто сачыць за гэтай камерцыялізацыяй, то бок страхаўшчыкі. Тыя, хто плоціць за ўсё, тыя, хто лічыць за якасцю, тыя, хто адсочвае эфект ад рэабілітацыі. У нас такога няма наогул, і сёння можна казаць, што ніякага звязку паміж паліклінікай і рэабілітацыяй у паліклінікі і санаторыі няма. Диспансернага уліку як такавога няма. І таму, калі казаць пра узвышэнне рэабілітацыйнага патэнцыялу канкрэтнай асобы, такога няма. Карацей кажучы, спадар Сергей, атрымліваецца, што зараз рэабілітацыя патрэбна самой сістэме рэабілітацыі. Дзякую вялікі, што былі сёння з намі. Сергей Драздоўскі распавядаў нам пра беларускія санаторыі. Ён праваабаронца і заснавальнік офісу для людзей, для правоў людзей з інваліднасцю. А мы з беларускіх санаторыяў адразу у фінскія сауна. Паглядзім, што нам там здымала, як паддала пары здымачная група праекту «Від на жыхарства». Да, были сумасшедшие. Смотри, как людно-то. Вельмі добра, вельмі жарко. В гэтым месцы 3 сауны па-чорнаму. Калі топяць, весь дым ідзе ўнутр, таму сцены ў сажы можна памаляваць, калі ўзяць пальцам па сцяне, намаляваць нешта. Вусы, бараду, ці бровы падвесці дзяўчыну. І яшчэ пасля таго, як кажу гэтую сауну, яшчэ пару дзён у душы адчуваецца запах дыма, костра ад волос и тела. Приезжайте все в Финляндию насладиться сауной, природой, спокойствием. Скажи, почему Финляндия считается одной из самых счастливых стран? В Финляндии все базовые потребности закрыты. Да, бесплатное образование, бесплатная медицина. Бесплатное жилье, бесплатная еда. Помощь. А ты не делал хоть вот авто? Пожелания об уходе? Нет, зачем? Я еще молодой, куда мне? У меня ж в пожелании об уходе написано, что если я буду больной, немощный, не соображать, что делать, то применять активную эвтаназию. Пассивная есть эвтаназия. Есть активная эвтаназия и пассивная. Значит, пассивная. Пассивная эвтаназия – это когда не лечат человека, а просто обезболивают, и он умирает сам. А активная эвтаназия – это когда человека убивают уколом. А как ты относишься к активной эвтаназии, чтобы именно так? Положительно. Но если человек старый уже и не соображает ничего, и мучается. А ты бы одобрил ее для какого-нибудь своего близкого человека? Да, если человек мучается. А для себя? Я об этом не думал никогда. Нет. А для себя нет? Шикарно в Финляндии живется, да? Счастливые такие, потом так... Ты хочешь убить своих всех родственников? Да, а сам нет. А мне не надо эвтаназию. Твоя любимая тема. Да, моя любимая тема. Смерть. Ты до этого меня спрашивал, где нетипичная видеобаня? Ну, где? В барах. А, точно. В барах есть у нас баня. Даже есть в центре, теперь открыли же новую. Да, на главной улице. И люди в халатиках такие топ-топ-топ идут в бар. Часть людей в баре сидит, а часть ходит в баню. Ну или одновременно тоже можно. Ну там, наверное, еще хмелеешь быстрее. Что жарко, это так... Ну весело, да. И весело.
финны все очень законопослушные. Если сказано, на бумажке написано так, значит, скорее всего, они будут делать так. Да, они уважают правила, большинство. Что делать? Сигареты? Я сейчас на паузу поставлю видео, хорошо? Do you speak English? Little bit. You can smoke here. If you want to smoke, you can go to this place. Поняла тебя? Ну, надеюсь. Если нет, то я вон позову зелененькие жилеты. А вось і Валер до нас прыйшоў. Прыйшоў, прынёс вашыя каментары, дарагія сябры, ну што? Сябры, я ваш голас у студыі вашых каментароў. Наконт адпачынку шмат пішце, рэагуйце пра ўсё. Некаторыя, Волошка, піша цудоўна, лепшы адпачынак, калі робіш тое, што хочаш. Маё лета так і прайшло, рабіла, што хацела, падарожнічала, крыху працавала, папросту кайф. Найлепшы від адпачынку – гэта змена дзейнасці, цалкам згодны. Так, тут я пісаў. Добра, ужо колькі гадоў у мяне адзін адпачынак з жонкай на лецішчы. Вось і сёння апошні дзень, заўтра на працу. Спадзяюся, хоць там шашлыкі, сауна, там лазня, ўсё это было. А учора на Вісле збіраліся беларусы ў Варшаве, амаль 60-70 чалавек было. Шкадуюць, што вось нас утрох там не было. Запрашайце, прыйдзем. Малайцы, расказваюць пра гэта, калі ўжо ўсё адбылося. Пішыце Добра, і зараней. можа апошні, але іх тут нашмат больш, адпачынак, які пасуе, можа быць розным. Можна выправіцца ў вандроўку, плюсую, а можна у хаце каля возера атрымліваць асалоду, каб у лазню схадзіць і ў грыбы. Таксама. Каля возера можа быць асалода не толькі ў хаце, а проста нават у шалашы. А вы адпачылі, паспелі? Мы адпачываем на працы, ты ж разумееш. Вось нядзеля, і мы тут адпачываем, правда ж? Я расказваў Аліне, як я не дажаў, пробаваў на гаубцы бульбу вырасціць, але пасадзіў позна, дык яна не ўзышла. Карацей, дажынак у цябе не будзе, Анатоль. Але ў нас будзе дажнёмся. працяг нашай праграмы. Зараз робім невялічкі перапыначак на каву, музыку, карацей. Паслухайце, вельмі класная песня. І далей мы вам што раскажам? Пра дресіцкія грошы, і будзе там пра тындер, і шмат чаго будзе такога. Задумайцеся. Джей Морс. Калі за вокнамі монохром і незалежныя светлафоры, плынь накрые нас ізноў цішыня, і мы спыняем, хто на сезон, хто на гады, а хто назаўжды. Свае маторы даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна сноў, дзе побелы снег. Даруй, даруй мне. Дзень праз вокны ў халодны пакой, як всё, што мы рабілі дарма. І так у выніку было лепей. Не, самотна ты мяне супакой. Ты нават не чакала сама, як мала цяпла, як мала святла. Маім сусвеце даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна сноў, дзе побелы снег. Даруй, даруй мне. Узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна сноў, дзе побелы снег. Даруй, даруй мне, даруй мне, даруй мне,
хаваюся ад каментару. Вяртаемся ў студыі, дарагія сябры. З вами Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. Гэта раніца з Белсатам. Сёння ўжо 24 жніўня, пахаладала. Ой. Ці тебе няма адчування, што канец лета? Нешта, да, я ўжо сёння пеў, цыціраваў нашу знакамітую спявачку. Вось і лета прайшло, што-то там і не бывала. Але ёсць яшчэ тыдзень, надвор'е, спадзяюся, будзе не самым горшым. Ну, ведаеш, самае цікавае, што з узростам 1 верасня як бы не пужае. Радуе, дзеці нарэшце сыходзяць у школу, дома становяцца спакайней. Сапраўды, праўда, пакой нам толькі сніцца, а спім мы мала, як вы ведаеце, пачынаемся на раніцу рана. Таму давайце трымаць тэмпы, наперадзе ў нас яшчэ шмат чаго цікавага. Краіна, у якой грошы валяюцца пад нагамі. Ці ўзбагаціўся Саша Гойшык у Венесуэле, дазнаемся праз некалькі хвілінаў. Тут каву вараць інклюзіўныя барысты, а кружэлкі круцяць дзеці. Працягваем знаёмства з незвычайнай беларускай кавярняй. Дык што, Тындар усё? Ці праўда, што людзі больш не жадаюць онлайн-знаёмстваў, высветлім у госця нашай студыі. Хочацца нагадаць, што сёння мы пытаем у вас пра ідэальны ваш адпачынак, які ён на моры, ў лесе, на лецішчы, а можа на канапе з Белсатам у тэлевізары. Канешне, ўсё гэта ў вашых каментарах на нашым інстаграме, на нашым ютубе. Вось вы бачыце, вот тут вот адрес ёсць, калі ласачка, пішыце. А таксама в Фейсбуку, в Аднакласніках, паўсюль, дзе ёсць Белсат. Дзякуй тым, хто нас глядзяць. Калі ласка, калі вы можаце, паставце нам лайкі, нам будзе прыемна, а больш затое больш беларусаў змогуць паглядзець цудоўную раніцу з Белсатам. Ну, а з Беларусі, калі вы гэта робіце, глядзіце, то праз інтэрнэт карыстайцеся VPN-ам, каб было бяспечна. Ну, але калі вы яшчэ водзіце носам, там глядзець, не глядзець, у нас падрыхтавана адмысловая рубрыка Сашы Гойшыка, которая імгненна прагоніць рэшткі сну. Гэтым разам наш блогер-кругасветнік завітаў, Аліна, у Венесуэлу, краіну, дзе грошай... С канапы поглядим. Короче, там грошей, как грязи у той краине. Давайте поглядим. Уявіце сабе, першае, што ты бачыш, калі прыязджаеш у новую краіну, гэта грошы, якія валяюцца пад нагамі. Балівары, якія калісьці былі сімвалам нафтавага дабрабыту, цяпер як лістота пасля інфляцыйнага шторма. Так мяне сустрэла Венесуэла, вялікая сяброўка беларускага дыктатара, які кінуў яе ажно на $1,5 мільярда. Сюды я прыехаў, каб на свае вочы пабачыць сумную сучаснасць самай багатай некалі краіны Лацінскай Амерыкі. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы ў братняй Венесуэле, краіне, якая стала сімвалам упушчаных магчымасцяў. Венесуэла мае найбуйнейшыя ў свеце запасы нафты і адначасова ўваходзіць у спіс самых бедных краінаў Лацінскай Амерыкі. Гэта як у тым жарце. Дайце камуністам пустыню Сахара, і там пачнуцца перабоі з песком. Ну, ці дайце лукашыстам Беларусь, і бульба стане дэфіцытам. Мясцовым ябацькам, як іх тут называюць чавістам, урад выдзяляе бясплатныя прадуктовыя наборы, раздае газ і бензін. За гэта яны павінны уважліва сачыць за сваімі суседзямі і дакладаць, куды трэба. З 2015 года краіну пакінула больш за 7 мільёнаў чалавек. Інфляцыя складае мільёны %, а сярэдні заробак за апошні год менш за $100 у месяц. Пры гэтым колькасць паліцыі, нацгвардыі і войска яшчэ большая, чым у сучаснай Беларусі. Яны тут літаральна пад кожным кустом. Да Каракаса я дабіраўся 40 гадзін аўтобусам і не абыякім, а беларускім мазам са значком «Мерседес». Падарожжа выглядала як сапраўдны шпіёнскі фільм. Кожных 20 кіламетраў блокпост, вобшукі і праверкі. Я адчуваў сябе не турыстам, а спецагентам без прыкрыцця. У сталіцы мяне сустрэла пустое метро. У гадзіну пік. Электрычнасць знікае рэгулярна. Транспорт часта не працуе, вада па раскладзе. Людзі вымушаны ставіць агромістыя бакі з вадою, каб яе назапасіць. І щоб ви розуміли, вот эта ємність, куди виходить 550 літрів, тому що їх нема води тут на 22-м поверсі. Паўгадзіны на день дають воду. Боже мой, не могу поверить. Але ў крамах поўныя паліцыі.
a Maduro, a nuestro Ministerio de Alimentación, a nuestro alcalde y gobernador Ángel Mantrano. Todos unidos y juntos dando la respuesta a las comunidades. Ценники пишуть у доларах, але оплату на кассе у боливарах по курсе, які міняються хутчэй, чым на двор'і. Усё ёсць, але не для ўсіх. Вось такі ён, баліварянскі рай, дзяржава для народа. На выезде из Венесуэлы офицер забрал у меня $5. Просто тому, что может. Это был один раз, когда меня обрабовали в Латинской Америке. Причем сделала это не банда, а полиция. Бывай, Венесуэла. Наўрад ці мы побачимся еще. Подробязней про мои пригоды читайте на нашем сайте belsat.eu и заставайтесь на ранице с Белсатом. Хорошее, веселое подорожье Саши Гойшика. Хочется за ими сашить и сашить, але мы хотькі-няхотькі рыхтуемся до осені. Асаблівага падыходу ў гэты перыяд патрабуюць не толькі школьнікі, ведаем, дзяцей збіраем у школу, але і нашая скура. Як даглядаць яе ў больш халодны сезон, падкажа доктарка эстэтычнай медыцыны Дар'я Андрейчук. Дар'я, вітаем. Вітаю. Дар'я. Вельмі рада развіртуаліцца, мы ўжо тут пазнаёміліся, сказалі, хто тут да каго падпісаны, так што вельмі цудоўна, што ў нашу раніцу прыходзяць людзі, якіх урэшце можна пабачыць ужывую побач з намі. І адразу да тэмы. Давай, да Як тэмы. змяняецца структура нашай скуры, так, Думаеш, яна за лета, і чаго яна патрабуе ў халодны перыяд? Тут я бы не сказала, что изменяется наша структура скуры, бо структура скуры, она такая, ну, заўсёды сталая, так? Але, конечно, есть розница. Изменяется такое асяроддзе, у якім гэта наша скура знаходзіцца. І таму, конечно, дагляд павінен быць залежны ад таго, у якім асяроддзі наша скура знаходзіцца. А менавіта, калі мы кажам пра лета, то летам гэта ўсё ж такі трэба браць пад увагу ўплыў сонейка, ўплыў кліматызацыі, ўплыў таго, што наша скура, яна больш прадукуе себум, поту. Але калі мы кажам пра такі вось пераходны момант з летняга такога паветра на восеньскае, гэта ўсё ж такі трэба сабе здаваць справы, што тут пачынаюцца такія больш жорсткія умовы для нашай скуры. То бок гэта перапады тэмпературы, як мы вось з памяшкання выходзім на вонку, альбо, напрыклад, наадварот. Таксама гэта вецер, гэта мароз, які моцна ўплывае на нашу скуру. І, адпаведна, з гэтым трэба ўсё ж такі дабіраць і дагляд, і працэдуры. Бедная наша скура, цяжка ёй. Як ёй дапамагчы? Што зрабіць так, як змяніць вось гэты наш набор слоечкаў, які ў нас стаяць у... Кефірам намазваць. Ну, можа, не кефірам. Вось што рабіць, якія кампаненты адпаведныя для таго, каб добра ўтрымліваць нашу скуру ў такі больш халодны перыяд, калі менш сонца, але ўсё ж такі становіцца халадней. Так, ну тут, па-першае, трэба браць пад увагу, што гэтыя слоечкі, тое, што знаходзіцца ў гэтых слоечках, яны павінны быць усё ж такі больш, зрабіцца больш плотнай, больш густой кансістэнцыі. Таму што, калі ўлетку мы ўжываем такія больш далікатныя тэкстуры, такія больш плынныя, эмульсіі, сыраваткі, то восенню гэта ўсё ж такі павінны быць такія густыя, досыць крэмы, якія, ну, у стане будуць у нейкім стопню ахоўваць нашу скуру, так? Гэта першая рэч. То бок тут я бы так падсумуючы сказала, што трэба рабіць акцэнт на пажыўленні нашай скуры. То бок ліпіды? Ліпіды, цэраміды, вітамін Е. Ретиноиды так, але гэта я бы отнесла у такую іншую групу. А вітаміны, што з вітамінамі? З вітамінамі. Калі мы кажам пра вітаміны, то тут мы працуем з антиоксидацией нашай скуры. То бок, як такі супер антиоксидант, усім вядома, гэта вітамін С. Яблоко прылажыў, і ён ужо працуе, ці не? Ну, не до конца гэта так працуе, але ўсё ж такі, ну, трэба больш так працаваць з тым, што нам прапануюць нашыя касметычныя лабараторыі. І гэта вітамін С, гэта вітамін Е, таксама добры антиоксидант, фірулевая кіслата таксама, калі мы кажам пра антиоксидацыю скуры. Resveratrol, напрыклад, таксама можа ўжывацца. Гэта такі, ну, сапраўды адзін з наймацнейшых, нават па сваёй моцы ён пераважае вітамін С.
Это калі мы кажам пра антиоксидацию. То бок тут мы уже маем два таких пункты. Гэта пажыўленне, антиоксидация. Так? Ну і, конечно, памятаем пра тое, што мы таксама спрабуем працаваць з тым, што нам пазасталося па леце. То бок гэта пігментацыя, такія нейкія плямы, у кагосьці больш відочныя, у кагосьці меншыя. Але якія паўстаюць у выніку таго, што наша скура, яна, ну, ўсё ж такі знаходзіцца. Ну, я вось эканомная. Ну, напрыклад, застаўся у меня крэмік з лета, я ж не буду яго выкідаць. Трэба ж дамазаць да канца, правда? Можа быць, як камбінаваць, што дадаць хаця бы трошачкі, каб паступова пераходзіць вось на гэты дагляд хатні. Капнуць алею. Нет, не до конца. Не до конца так это працуе, але, напрыклад, калі з лета у вас пазастаецца крэм з фільтрам, то тут ні ў коім разе не трэба яго выкідваць, бо гэта ўсё ж такі такі вось акурат кампанент, які мы можам ужываць круглы год. І не тое, што можам, але мусім. Так, мусім ужываць круглы год. Адзінае, што можа змяніцца, гэта стопень аховы, канешне, але гэты прадукт, ён павінен пазастацца круглы год. Так? Таксама не ўсе асобы на лета перастаюць ужываць вітамін С. Некаторыя працягваюць летам ужываць вітамін С, то бок далей яго можна ўжываць па леце, але таксама проста, напрыклад, можа змяніцца канцэнтрацыя гэтага вітаміна С. Так? То бок, напрыклад, калі хтосьці ўжываў улетку гіалуронавую кіслату, таксама мы не мусім як бы пераставаць, проста памятаць пра тое, што толькі і выключна сыраваткі з гіалуронавай кіслатой яму можа быць недастаткова. Штосьці трэба такога дадаць яшчэ больш пажыўнага. Так? Вось пра дадаць. Мы ўсё пра касметыку, пра пажыўныя рэчы, а хочацца ж працэдурку якую-небудзь зрабіць, прычым не толькі жанчынам, але і мужчынам. Вы уяўляеце, вот холодна, восень, это такі раз у цёпленькім кабінеце касметолага табе робіць прыемную нейкую працэдурку. Якія працэдуры вось восенню трэба рабіць? Варта рабіць. Працэдуры. Ну, вось наконт прыемнай не ведаю, як гэта будзе, але восень... Карысная, так, дакладна. Але восень гэта такая пара, якой мы актыўна ўжываем лазератэрапію. То бок пацыенткі прыходзяць на лазеры, на розныя лазеры, на лазер пікасекундны, на лазер фракцыйны, на лазер тулівы, на лазер сасудзісты, то бок это актыўнае ўжыванне лазераў у розных такіх накірунках, скажем так. То бок гэта і праца з якасцю скуры, і праца з гіперпігментацыяй, і праца з дробнымі зморшчкамі, і праца з сасудамі, зноў ж такі. То бок гэта вельмі такі шырокі спектрум працэдураў, якія можам ужыць беспасрэдна вось восенню і ўзімку, таму што гэта проста-напроста бяспечна для пацыента, то бок гэта актыўная працэдура, якія мы... Сонца менш, і па гэтаму можна гэтыя такія... Так, то бок я не кажу, што летам я не раблю лазеру увогуле, не, такога няма, але ўсё ж такі больш актыўная праца з лазером. А вось гэтыя всякие пілінгі, там, маски, не знаю, апаратны нейкі масаж, там... Ну, апаратны масаж твару ўсё ж такі можна, і цела таксама можна рабіць круглы год. Гэта мы, ніколі я не ўзалежняю ад таго, ці гэта лета, ці гэта восень. Але што тычыцца пілінгаў, то так, калі мы кажам пра такія больш агрэсіўныя пілінгі, можа гэта, напрыклад, быць пілінг ТЦА альбо пілінг фенолавы, то, канешне, гэта ўжо такі, сапраўды моцна інвазійная працэдура. Што парэкамендуеце для мужчынаў? Вось Анатоль жадае. І што ему зрабіць? Ці ёсць увогуле нейкае адрозненне? Вось адны працэдуры для жанчын, другія для мужчын. Хацелася б трошкі, каб было. Ведаеце, я ніколі не ўзалежняю такога плана тэрапеўтычнага, які я распісваю для сваіх пацыентаў, ад полу і ад узросту. Бо я працую згодна з усказаннямі таго, што вось трэба зрабіць то і то, мы робім то і то, незалежна, ці гэта мужчына, ці гэта жанчына. Так? То бок я працую так, кажу, незалежна ад полу, толькі ад таго, што трэба і варта зрабіць у гэтай сітуацыі. Тады кароткае пытанне напрыканцы нашай размовы. Ці ёсць нейкая адна працэдура, якую вы раіце зрабіць менавіта зараз у восенню, каб лепей сябе адчуваць і лепей выглядаць? Так, гэта таксама, але я ўсім сэрцам кахаю лазеры, таму лазератэрапія. Але які гэта лазер, гэта ўжо там згодна з індывідуальнымі асобамі. Самае важнае, дарагія нашы гледачы і глядачкі, важна ведаць, да каго ходзіце, хадзіце да сапраўдных дактароў, каб вам не зрабілі крыўду, бо гэта істотна. Вось, дзякуй вялікі, доктарка эстэтычнай медыцыны Дар'я Андрыйчук была з намі, расказала, як змяняецца, як сябе папесціць у восені нават. А зараз будзем што рабіць?
Песціць вушы. Так, мяне ўжо вушы папесціла Дар'я прыемнай беларускай мовы. Ну, а ў нас на раніцы з Белсатам музыка. Проведу, проведу русалочку до ворот. Проведу, проведу русалочку до ворот. Русалочку до ворот. Русалочку до ворот. Русалочку до ворот. А сама молода вернусь до дома. Мы тут кайфанули под крыві, але ёсць сенсацыя, дарагія сябры. Сапраўдная. Сапраўдная сенсацыя. Давай, рассказывай. Валера, что, наша Катя сказала, что у нашего Дениса роман. Не, не так, Валера, ты пераіначыў. На самой справе роман то яго роман, але з кнігай Дзяніс Дудзінскі выдаў роман. Напісаў, ужо выдаў. Вы ўжо бачылі сёння ў сторыс. Прыйдзецца запрашаць яго ў раніцу. Як дайшоў до такого жыцця, напісаў кнігу. Вот ты напісаў хоць одну кнігу? Не допісаў. Ну, а чаму? Пра рыбалку напісаў, пара. але ведаеш, што зрабіць можна? Добра, куды пайсці, куды падацца? Які культурны план? Акрамя кнігі Дзениса, романа Дзениса Дудзінскага. Ну, можно заняться, например, космосом и авиацией. Вот вы ведали, что в Беларуси есть самый что не есть сапраўдны музей авиации и космонавты ёсць? У нас полова краіны космонавты. Один и непаўторны. Гэты музей находится ў Менску по адресе вуліца Ліпкоўская, 12А. Это попросту у аэропорте Ліпкі. Под открытым небом, в сосновым лесе, з утульнай кавярняй. І вось туды можна выбрацца хоць усёй сям'ёю. У экспазіцыі вось там якраз больш за паўсотні самолетаў, гелікоптараў, тым ліку самы вялікі вось гэты легендарны транспартны гелікоптер Ми-26, ён у кіно яшчэ здымаўся з Брэдам Пітам. Можна нават пасядзець за штурвалам. Таксама ёсць павільён уласна космас з савецкімі спадарожнікамі саюз, скафандрамі, нават з тюбікамі з касмічным супам. Вау. Цікава, што можна пакаштаваць. Вось цікава, было б класна з'ездзіць. Хто паедзе, калі ласка, нам
перадайте, потым напишите. Але не ездите в понедельник. Подобно не працуюсь в космонавтах. Передайте нам тебе. Так, давайте далей прагартаем. У нас у горадні ёсць таксама цудоўная магчымасць. Там можна на дзень стаць супергероем. Калі вы хоць раз марылі Марвел. Не, вот так вот. У свеце не Ганна Сілук, а в свеце Марвел, ну, вось час настаў на выставе супергерояў Марвел за 12 рублёў. Вас чакае сапраўдны атракцыён эмоцыяў. І вы можете прайсці там геройскія выпрабаванні, VR-квесты, праверыць, ці дастойны вы падняць молат Тора, адчуць сябе чалавекам-павуком на трэнажоры. Усё гэта можна, спаборнічайце таксама з сакаліным вокам у трапнасці, наведайце гэты музей, пабачце ўсё ў натуральную велічыню. Выстава супергерою працуе ў ТРК Трініці, я там жыў недалёка. Вось. Ну і яшчэ адно. Няхай ваше жыццё зазяе новымі фарбамі. У найбліжэйшую суботу, 30 жніўня, у Смургонях будуць развітвацца з летам. Сярод інша, а 15 у гарадскім парку распачнецца Color Fest. Як пішуць арганізатары, гэта будзе тэрыторыя свабоды, драйву, неўтаймаванага вяселля пад адкрытым небам. А ніякіх узростовых абмежаванняў няма, толькі ты, музыка і тысячы разнакаляровых фарбаў у паветры. Уваход на тэрыторыю свабоды свабодны, а вось калі захочаце уласнаручна папэцкаць іншых, то за фарбу давядзецца заплаціць 7 рублёў. А я магу расказаць, як традыцыя святкаваць апошняе выходнае лета нарадзілася ў маёй вёсцы роднай. Мы там святкавалі весь час летом чомуху, ведаеш, там зельніцу, там вот усё пікнікі такія. А потом нехта кажа: слухайце, ніяк мы не заканчиваем нормально лето. Давайте святкаваць апошняе выходнае лета. І мы придумали на апошняе выходнае лета, мы рабілі грандыёзны пікнік усёй моладзі нашай вёскі, ішлі ў лес. А я буду заканчивать это лето с кавой. Хіба что завітаю у Inclusive Barista. Ну, что вы думаете на такую прапанову? Можем разом сходить. Думаю, что гэта хорошая ідэечка. Ну а мы глядзім працяг іх гісторый. Мы пытаемся внести такой фанни образ справляющегося со всем работника с инвалидностью, который не в роли какого-то просителя и не из жалости находится на этой работе, а потому что никого, кроме него, круче прям нету. Из нелюбимого посуда. Посуда. Как и в любом заведении, как и в любом месте, посуда – это когда ты моешь эти ложечки, эти чашечки. Да, это потом все, конечно же, моется в специальном месте, но, тем не менее, постоянно руки в воде. Постоянно ты должен... Не оставишь же ты эту чашечку, она будет раздражать, она будет портить визуальный вид. Поэтому сразу за каждым гостем надо вот это вот все перемывать. И только-только ты это закончил, и кто-то опять такой: спасибо, и приносит тебе чашечку. И ты такой: нет, я только с этим справилась. Здесь по будням приходят малые девчонки по 6 лет, по 7, которые играют свои первые диджейские сеты, которые играют на пластинках. Честно, в своем детстве я бы не то, что не могла себе такого позволить, я бы даже не могла подумать о таком. Кофе, конечно, не пьют, но какао можно угостить. И это очень здорово. И вот даже на днях было мероприятие, когда собрались и дети, и взрослые, и малая играла Imagine Dragons на пластинках. По воскресеньям мне нравится, здесь собирается философский клуб. Я на самом деле не знала, что это. Я была занята работой, смотрю, вернее, слушаю. А такие интересные темы сначала начались с религии, с какого-то воздержания. Потом перешли к теме секса. Я думаю: стоп, я не могу понять суть мысли, что там происходит. Потом я подошла, они говорят: а у нас обсуждение книги, которую мы все или прочитали, или кто-то как в виде аудиокниги. И я просто вроде как работаю, а уши просто туда, потому что это непривычно, необычно и интересно. Вот если подумать то, что я прежде всего украинка, которая работает в Польше, где говорят, что поляки не любят украинцев, и еще и в белорусском заведении, которое, так сложилось из-за обстоятельств, считается агрессором военным против нас, звучит все очень странно, но по факту это не так. Во-первых, здесь люди, которые очень осознанные,
и которые не подвластны влиянием политических старых дедов, будем честны, это важно, это остро, но это есть. Это совершенно другой уровень людей, и здесь, кто бы что ни говорил, это семья, это очень большая семья, которая относится к тебе максимально искренне и принимают тебя, а могли бы и не принять точно так же. Такая кавярня выдатнае месца для новых знаёмстваў. Тым больш, як нам данеслі нашы шпіёны, за апошнія 2 гады адзначаецца падзенне папулярнасці папулярных сервісаў знаёмстваў у інтэрнэце, напрыклад, Tinder ці нейкія іншыя дэйтынг-аплікацыі. Анатоль нават не ведае, што гэта такое, бо яго адна жонка 31 год. Віншую, дарэчы. Не, я ведаю, што такое Tinder, але ніколі ім не карыстаўся. Вось бачыце, але ёсць людзі, якія вымушаны карыстацца, але зараз усё менш карыстаюцца. І чаму гэта адбываецца, гэта высветлім у магістра псіхалогіі, псіхолага-практыка Алексея Шкурдзюка. Вітаем, Алексей! Добрага раначку! Алексей, здорово, что до нас пришел с цікавыми новинами. Так все-таки что? Тиндер и остальные все онлайн-аппликации, все? Нет, это на самом деле не все. На самом деле я бы не хотел говорить, что это все. Это просто хороший инструмент, которым, ну, к сожалению, не все умеют пользоваться на сегодняшний день. Я в том смысле, что все, типа, заканчивается? Не. Перестать працаваць? Працуе. Так, а у чым праблема? У чым праблема з тым, што людзі все ж таки перасталі так актыўна карыстацца, ну, альбо перастаюць так актыўна карыстацца? Здавалася б, там табе і пару падбяруць, там і рэкамендацыі нейкі, ну, как бы штучны інтэлект быццам бы дапамагае, а вось людзі менш і менш статистика ж не лже. Ну, смотрите, основная проблема, и об этом говорят какие-то международные исследования, и мой опыт как терапевта, это перегрузка от выбора. И на самом деле много разочарования. Постоянно, то есть выбор пар, высокий порог выбора пары, то есть хочется прям вот найти идеального партнера. И вот эти свайпы, легко отказать. Это же все живые люди, а ты их свайп. Да. И в этом на самом деле не основная проблема, это как результат. Вот. На самом деле в этом есть и плюсы. Вот. То есть есть некоторые, как бы так, желающие создать отношения, пару, найти партнера или партнерку. Для них тренировка коммуникации — это уже хорошо. То есть им страшно пойти на знакомство на улице. И вот здесь дейтинг-приложения, они имеют некую такую, ну, вторичную еще выгоду. Вот. Есть фильтрация, то есть возможность отсеять тех, кто, ну, страшен, тех, кто кажется, что это какой-то кандидат, ну, агрессивный, например. И для этого есть много способов, как это сделать безопасно. Ну, я скажу на своем досвіді. У меня проблемы с коммуникацией нема. Но я не уявляю себе, что я пойду и буду там с кем-то знакомиться на улице. Вот как это? Страшно же. А так вот в телефоне поглядел, что Привет, я Алина. Что ты тут робишь? И агулам, ці жанчыны знайомяцца першыя зараз? Ці гэта актуальна? И женщины, и мужчины знакомятся, ну, здесь нет какого-то такого различия гендерного на самом деле. Вопрос, кто что ищет. На самом деле это вопрос вопросов. Если мы не знаем на самом деле, чего мы хотим от отношений, если мы не знаем, что мы ищем в отношениях, то есть если мы не осознаем, для чего нам это надо, то нам не поможет ни онлайн, ни Tinder, ни другие похожие приложения. И офлайн тоже может, ну, скажем так, быть кейсом неудачным. Слухай, а може бути просто люди стаміліся вось ад гэтай ўсёй віртуальшчыны. Зараз і сяброўства гэта ў асноўным сацыяльныя сеткі, там і контент мы спажываем праз тэлефоны, нават кніжкі чытаем у тэлефонах. Людзі мы растаміліся і захацелі, як бы, ну, нейкіх сапраўдных адносін. Так, звісно. Здесь вопрос-то в чем? Как говорится, сложная тема, сложные какие-то моменты, а в них входят и отношения, и близость, и тепло, требуют настоящего канала, то есть такого многоканального общения. Ну, вот так мы зараз у студии. Так. Ну, я вижу, то есть, вот как вы двигаетесь, как вы говорите, ваш взгляд смотрю, вашу позу, осанку, вот, микродвижения, да. И мне уже как бы интересно, что с этим человеком, как бы, вот, о чем можно говорить. А як Анатолий усмехнулся одразу. Да. То есть даже вот поза и осанка, она уже говорит о том, что здесь безопасно на самом деле. И это очень важно. А если тема сложная, а канал только текстовый или какой-то видеозвонок, конечно, мы не считываем всю эту информацию. И есть много напряжения и разочарования.
Вот как-то так. Але тым не менш не все так кепска ў аплікацыях для вось гэтых знаёмстваў. Яны могуць нам падвысіць самаацэнку. Як гэта правильно зрабіць? Давайте параем нашим глядачам. Так. Ну, смотрите, еще на заре дейтинг-приложений, на самом деле, то есть, ну, коллегиально в психологическом сообществе была такая порада клиентам, что зарегистрируйтесь там. Зарегистрируйтесь и сделайте профайл, вас как-то будут там выбирать, лайкать. И если у клиентов была проблема с самооценкой, то на первых порах это помогало. Я подчеркну, здесь это не панацея, и на сегодняшний день вопрос спорный, потому что, ну, это было давно, когда мы так советовали. Но, тем не менее, создать свой профайл, осознать свои требования к партнеру, кого ищешь, и честно написать про себя, а не так, каким бы я хотел быть идеально. Давайте скажем щиро, мало кто пишет честно. У гэтых аплікацый, правда ж? Все там показывают наилепшее, что может быть. Это так. А то ще чужую фотокартку ставить. Это так. И вот там... як забеспечиться от таких людей, які подманывают нас у соцсетках? Вопрос тоже очень важный, про безопасность в дейтинг-приложениях. На самом деле очень много с этим проблем. Часто страдают женщины, много нежелательного, скажем так, незапрошенного сексуального контента, приложений, харассмент, домогательство, ну и прочие, скажем так, штуки, которые там не будем в эфире называть, они действительно угрожают. И действительно от этого тоже много разочарования. И как себя защитить, это на самом деле, ну, не слишком сложно. Ну, допустим, разберем на примере некой такой мужской агрессии и мужских домогательств, либо сверхконтроля мужчинами женщин. То есть это ненавязчивые вопросы. Например, вопросы по поводу, как ты относишься там, к сестрам, как бывшей подруге или партнерке относишься. Не в плане допроса, а аккуратненькие вопросики даже в плане переписки. И ответы, которые могут быть от кандидата, скажем так, они могут о многом сказать. Попробовать отказывать, говорить «нет», как кандидат, ну, найденный кандидат отвечает на отказ. И если это шутки сексистские, если это такой, ну, намеки на контроль, то это уже, так модно говорить, red flag на сегодняшний день. Сразу нет. Ну, да. Ладно, тады задам галоўнае пытанне сённяшняй нашай сустрэчы. Все-таки, а як зразумець, чаго ты хочаш, што табе трэба? Ну, таму што я так зразумеў з таго, што ты расказаў, што неважна, гэта онлайн, офлайн, бывае людзі не разумеюць, што ім трэба. Есть такая формула базовая на самом деле. Она называется 1-3-2. Когда мы сами себе должны ответить четко, ясно и честно на вопросы. То есть первый – это что я ищу в отношениях, какие у меня планы на отношения на ближайший год. Это может быть там рождение детей, совместный быт, поддержка, опора, какие-то романтические там, или эротические истории. Второй пункт, там нужно 3 вопроса закрыть. Это чего не допускать, не буду допускать в этих отношениях. Не буду допускать там, контроля, допустим, нетрезвости, психологического насилия, психоэмоционального. И третий... Физичного, само собой. Об этом даже мы, ну, must have. И третий пункт – это что я буду, идя в эти отношения, что я буду отрабатывать для себя, что я буду, чему учиться, коммуникации, видеть другого, например, то есть принимать инаковость или различия. То есть мы же разные все, и в этом на самом деле прелесть, что мы разные. Это интересно. И то есть получается, человек закрывает «я хочу», чего я не буду допускать, что мне не нужно, и что я в этом беру для себя, как я развиваю себя в отношениях. Ведь это все равно работа. Абсолютно гэта праца, і мы гэта разумеем. Мы разумеем, што таксама у онлайне часцей прасцей зрабіць вось гэты першы крок. Але каб штосьці развілося, трэба зрабіць і другі крок, выйсці в офлайн. Я скажу, што я вось зараз побачила недавно ў кавярні спід-дейтинг. Падаецца, такое вот штосьці ўжо избітае і даўно забытае, але вось ён вяртаецца. І потым мне таксама з'явілася реклама, дарэчы, у сацыяльнай сетцы офлайн знаёмства, дзе збіраюць вялікую колькасць сінглаў і такая вось вечарынка, дзе можна просто пагаварыць і пазмаць. Вось такі вось Алексей, цікавы хлопец, я з ім паразмаўляю, альбо Анатоль. І вось так прасцей тады штосьці. І вядома, што все прыйшлі з мэтаю пазнаёміцца. Так, ну, фармат спіддейтинг також працює, але... Можно и в украинской мове. Але и белорус. Но, смотрите, есть такие кейсы интересные. Кто-то, кто
боится, что его не выберут. И когда самооценка очень неустойчивая, и бывает так, что кого-то не выбирают. И на таком формате можно, ну, прям совсем очень сильно раниться. Вот. Выход находят следующий. Берут друга или подругу, договариваются, что они не знакомы. И если вдруг никто кого-то не выберет, они выбирают друг друга. Ну, просто так легче. Это такая парада. Абсолютно шикоўная парада. Выходим в офлайн. Карацей, я зразумеў простую рэч, што незалежна ад таго, это телефон, ці Тиндер, ці нейкая іншая там віртуальная платформа знаёмстваў, карыстайцеся імі как инструментом для того, каб працягнуць знаёмства, альбо не працягнуць офлайн. Совершенно верно. То есть первичный отсев — это приложение, вот, где мы понимаем, из какого пола выбираем, и далее надо просто установить все правила. Правила такие: если у нас затягивается онлайн-беседа, если это какая-то такая, ну, мутная история, то мы это отбрасываем сразу. Договариваемся на встречу, и на встрече тоже есть правила. Первая встреча, точнее, первая переписка. Мы выставляем маркеры, нет ли там агрессии, нет ли там сверхконтроля, нет ли там мошенничества. Если все ок, встречаемся не более чем на 90 минут. И только потом, после встречи, мы принимаем решение, стоит ли нам делать вторую встречу. А ось ці будзе другая встреча, мы даведаемся наступнага разу. Дзякуй вялізны, з намі. Але я спадзяюся, што з Алексеем у нас будзе другая сустрэча і будзем запрашаць вас яшчэ. Магістр псіхалогіі Алексей Шкурдзюк прапрацоўваў з намі нашыя страхі з нагоды онлайн і офлайн знаёмстваў і нас вучыў павышаць самаацэнку, не баяцца. Карацей, мы віду не падаем і рушым наперад. Так ужо менш баімся. Так, таму што мы ідзём у будучыню, а адтуль таксама у нас ёсць свежыя навіны. Оказывается, прыемна пахнуць і муміі ў Егіпце. Пра гэта і іншыя навінкі ў свеце навукі і тэхналогіяў наш дайджэст будучыні. Навукоўцы сабралі паветра саркафага ў Каіры і прааналізавалі яго пры дапамозе газавых храматографаў. Пахі аказаліся салодкімі, смалістымі, драўнянымі і нават гарбатнымі. Такія прыемныя пахі лічыліся ў старажытным Егіпце сімвалам боскай чысціні. Плануецца стварыць адпаведныя пахавыя ландшафты ў музеях, каб наведнікі маглі адчуць дух старажытнага Егіпту. Не ўсе пахі прыемныя, але чаго не зробіш дзеля навукі. У брытанскім чэстарскім заапарку запусцілі праект з правакацыйнай назвай «Пу-зу». Навукоўцы збіраюць фекаліі сланоў, жырафаў ды іншай жывёлы, каб здабыць іх генетычную інфармацыю. Клеткі плануюць пераўтвараць у ствалавыя, а затым у сперматазоіды і яйцаклеткі для будучых праграмаў развядзення. Навукоўцы ўпэўненыя, гэта не проста брудная праца, а крок у будучыню, дзе праз фекаліі можна выратаваць від. Яшчэ 10 і нават 5 гадоў таму людзі не былі ў стане такое зрабіць. А сёння мы становімся сведкамі таго, што намаляваную карціну можна не пабачыць, а пачуць. А ўсё дзякуючы перадавой тэхналогіі Dolby Atmos Sound, што дазваляе дакладна размяшчаць і перамяшчаць гукі ў трохмернай прасторы. Гукі нібыта ахінаюць слухача з усіх бакоў, дадаючы глыбіню і рэалізм. Карціны «Мона Ліза» Леонардо да Вінчы, «Крык» Эдварда Мунка і шмат іншых можна пачуць у межах праекту «Гук-шэдэўру». Яны даступны для праслухоўвання на розных стрымінгавых платформах. Усе сродкі ад продажу скіроўваюцца ў Каралеўскі нацыянальны інстытут для сляпых людзей. Новы крок у свеце штучнага інтэлекту. Амерыканская кампанія NVIDIA показала тэхналогію NVLink Fusion, што зробіць вашыя гаджеты яшчэ больш разумнымі і хуткімі. Калі тлумачыць проста, гэта нібыта суперклей, які злучае шмат чыпаў, каб яны працавалі як каманда. Чым больш чыпаў, тым хутчэй і разумней сістэма працуе. Гэта важна для стварэння штучнага інтэлекту. NVIDIA будзе прадаваць гэтую тэхналогію і іншым вытворцам, каб тыя таксама маглі рабіць супермагутныя камп'ютары. Ну что, сябры, а я взял всю справу в свои руки и задал свою опытанку, свое пытание у стрим-чате. Небяспечны чалавек. Ну, я спытал, за чаго, за каго, чаму увогуле глядзіце раніцу з Белсатам. Некаторыя каментары для вас у якасці псіхалагічнага падтрымання. Папросту по кайфу глядзець. Дзеля чатаўскіх сяброў ды перадача на мове цікавай размовы. Божак, привет. Глядзім дзеля розных цікавостак, госцікаў і інтэрактыву. З раніцы глядзець беларускую раніцу, па-беларуску глядзець на сонікаў змрочныя часы для псіхалагічнага балансу. Усе коцікі. І яшчэ адно, асабіста я гляджу раніцу з-за мовы файных
вядоўцаў, цікавых гасцей. Кожны можа знайсці для сябе нешта цікавае і за добры настрой на ўвесь дзень. Вось такія вы файныя. Вы у нас просто цудоўныя, наши найлепшыя гледачы. Маем да вас одну просьбу, хатняе заданне. Раскажыце пра раніцу з Белсатам сваім сяброў, каб нас глядзела больш. А мы не перастаём збіраць для вас самае найлепшае, рыхтуем на выходныя, таму спадзяюся, што пабачымся і на наступным тыдні з Дзенісам і Каці ўжо. А мы будзем развітвацца. Можа, Дзеніс пра свой роман раскажа. Запытайце яго в каментарах, запытайце абавязкова. А мы скарыстаемся вашымі парадамі і пойдзем адпачываць. Так, лета ж на самай справе яшчэ працягваецца, па гэтаму пабачымся. Усім сонейка, да пабачэння.